Кого Лукашенко называе варварам? Кто стреляет в иконы и памятники, это варвары. У авіякатастрофе загінуў прэзідэнт Ірану. Шайгу не хацелі пускаць у кітайскі парламент. У Новасібірску 8 гадоў ваююць з бабром. У Думе прапануюць увесці для школьнікаў урокі цноты. Хто займаецца генацыдам беларускага народа? Беларусы ўшанавалі памяць герояў Монте-Касіна. Акцыя салідарнасці з палітвязнямі ў Варшаве. Вялікая палітычная канферэнцыя ў Варшаве. Нават трыбуна не вытрымала. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра некаторыя адметныя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Александр Лукашенко завяршыў свой візіт у Азербайджан. Перад адлётам у Мінск ён разам з прэзідэнтам Азербайджану Ільхамам Аліевым наведаў горад Шушу. Шуша – это горад у раёне Нагорнага Карабаха, у якім доўгі час сумесна пражывалі азербайджанцы і армяне. До 2020 года кантраляваўся непрызнанай Нагорна-Карабахскай рэспублікай. Азербайджанскае насельніцтва было вымушанае пакінуць горад. 8 лістапада 2020 года ў выніку другой карабахскай вайны Азербайджан вярнуў кантроль над горадам. Армянскае насельніцтва яго пакінула, а азербайджанскае стала вяртацца. У 2021 годзе Шуша атрымала статус культурнай сталіцы Азербайджану, а ў гэтым годзе яна была аб'яўлена культурнай сталіцай ісламскага свету. Знаходзячыся ў Шушы, Лукашенко сярод іншага заявіў: Кто стреляет в иконы и памятники, это варвары. Хто бы ты сказаў? Той, хто лічыць сябе кіраўніком краіны, дзе масава знішчаюцца культурныя і рэлігійныя помнікі. І нават разбураюцца магілы. І калі для Лукашэнкі візіт у Азербайджан завяршыўся паспяхова, то для прэзідэнта Ірану Ібрагіма Раісі скончыўся трагічна. Што праўда, ён наведваў не краіну Азербайджан, а правінцыю ўсходні Азербайджан, якая ўваходзіць у склад Ірану. Цікавы факт. Азербайджанцаў у Іране больш за 30 мільёнаў. У той час, як у самім Азербайджане іх пражывае каля 10 мільёнаў. Верталёт, у якім знаходзіўся прэзідэнт Ірану, пацярпеў крушэнне на паўночным захадзе Ірану ў нядзелю, 19 траўня. Пасажырамі верталёта, акрамя Раісі, былі міністр замежных спраў Хасейн Амір Абдалахіян, губернатар іранскай правінцыі ўсходні Азербайджан Малік Рахмечі і аятала правінцыі Тэбрыз Алі Хашым і яшчэ некалькі чалавек. Раісі вяртаўся з іранскай правінцыі ўсходні Азербайджан на мяжы з Азербайджанам, дзе ён з прэзідэнтам Азербайджану Ільхамам Аліевым удзельнічаў у цырымоніі ўводу ў строй плаціны на памежнай рацэ Аракс. Як бачым, святкаванне скончылася кепска. На пачатку ў Іране заявілі, што прэзідэнт жывы і едзе на аўтамабілі ў Тэбрыз. Пэўна, ў гэты час у Тэгеране вырашалася пытанне, хто будзе выконваць абавязкі прэзідэнта. Калі пытанне было вырашанае, ім стаў першы віцэ-прэм'ер Махамад Махбер, прэзідэнт Ірану Ібрагім Раісі зноў памёр, пра што і было афіцыйна аб'яўлена. У сувязі з гэтым Лукашенко ўжо выказаў спачуванне іранскаму аяталу і ўсяму іранскаму народу. Можа, Лукашенко будзе зараз менш лётаць па розных краінах? Падобна, што гібель прэзідэнта мала зменіць сітуацыю ў Іране, але пажывём, пабачым. А вось расейская дэлегацыя на чале з самім Пуцінам 16-17 траўня паспяхова злётала ў Кітай. Калі за паспяховасць лічыць тое, што ўсе без прыгодаў вярнуліся ў Маскву. Хаця ў экс-міністра абароны Сергея Шайгу прыгоды ў Пекіне былі. Яго не захацелі пускаць у парламент Кітаю на перамову Пуціна і Сі Цзіньпіня. На гэта звярнуў увагу журналіст камерсанта Андрэй Калеснікаў. Шайгу быў вымушаны некаторы час чакаць на вуліцы ля будынку парламенту, назіраючы за калегамі па дэлегацыі, якія свабодна праходзілі міма, паколькі ў іх такіх праблем не ўзнікала. Шайгу не хацелі ўвогуле пускаць у дом народных сходаў. Арганізатараў нечым не задаволіў яго значок, які дае права на праход, калі гаворка ідзе пра сяброў дэлегацыі. І сакратару Савета бяспекі прыйшлося чакаць не адну і не 2 хвіліны, перш чым пытанне ўсё ж вырашылася, напісаў Калеснікаў. Самі перамовы ў вузкім і пашыраным складзе былі вельмі кароткія. Леваруч ад Уладзіміра Пуціна на іх сядзеў Сергей Шайгу, праваруч міністр замежных спраў Сергей Лаўроў. На перамовах у пашыраным складзе Шайгу адсутнічаў. Улічваючы, што ў кітайскай дыпламатыі нічога проста так не робіцца, гэта быў намёк,
што ў Кітаі ён непажаданы госць. А можа, кітайцы баяліся, што ён шчыбрыць які сярэбраны сталовы прыбор у будынку. Але галоўнае, каб Шайгу пускалі да сябе дадому ды ў рабочы кабінет у Савеце бяспекі. А то раптам памяняецца на кабінет турэмны. Як кажуць, нельга заракацца ад турмы ды ад сумы. Пакуль Шайгу змагаўся з кітайскімі ахоўнікамі, каб тыя пусцілі яго на перамовы, жыхары Новасібірску ўжо 8 гадоў ваююць з бабром. Бабёр – нейкі расійскі нацыяналіст, бо пасяліўся на вуліцы Рускай адразу за жылым комплексам балтыйскім. І вось ужо 8 гадоў ён ускладняе жыццё гараджанам, а тыя яму. Першымі трывогу забілі дачнікі, бо ў іх дамах рэзка панізіўся напор вады. Як аказалася, прычына ў плаціне, што збудаваў бабёр. І пачалася вайна людзей са звярком. Гараджане колькі разоў бурылі плаціну, але бабёр быў упарты і яе аднаўляў. У адчаі новасібірцы звярнуліся да Мінпрыроду і Русгідра. Гэта не нейкія пачвары, а скароты дзяржаўных арганізацый. Міністр прыродных рэсурсаў і экалогіі Новасібірскай вобласці Яўген Шасцярнін паабяцаў разабрацца ў праблеме. На днях на месца выедзе інспектар. Але лепш бы ў Новасібірск выклікаць Маргарыту Сіманьян. Можа б яе бабёр спужаўся? Цікава, што столькі часу не могуць з бабром разабрацца, а палезлі нечага ва ўкраіну. У Маскве ж пакуль не да баброў. Там занятыя больш высокімі мэтамі. Дэпутат Дзяржаўнай думы Мікалай Бурляеў прапанаваў увесці ў школах урокі цноты. У нашых школах трэба ўводзіць урокі цноты для хлопчыкаў і дзяўчынак. Трэба задумацца аб увядзенні такіх дысцыплін, каб дзеці пацягнуліся да правільных арыенціраў. Бо калі ў нашай краіне здарылася перабудова, то да нас хлынуў паток замежных фільмаў, часта пошлых, а вось чысціня ў адносінах паміж мужчынам і жанчынай сышла, выразіў заклапочанасць Бурляеў. Пасля ён дадаў, што дзяўчынкі павінны разумець, што галоўная мэта і пакліканне жанчыны быць захавательніцай ачага і па меры сіл быць паслухмянай мужу, а хлопчыкаў трэба вучыць таму, што яны будучыя абаронцы радзімы, сваёй сям'і і жонкі. Мікалай Бурляеў – вядомы актор, кінарэжысёр, пісьменнік і грамадскі дзеяч, які вядомы сваёй гамафобнай пазіцыі. Улічваючы тое, што яму хутка стукне 78, самы час падумаць пра цноту. А вось ці падтрымаюць яго калеі той жа Леанід Слуцкі – яшчэ вялікае пытанне. У кіраўніцтве Лукашэнкі такімі дробязямі не займаюцца. Там займаюцца генацыдам беларускага народу. Толькі не там шукаюць той генацыд. Праз 8 дзесяцігоддзяў пасля заканчэння Другой сусветнай вайны лукашэнкаўскія пракуроры ды следчыя вырашылі расследаваць злачынствы нацыстаў, якіх даўно няма ў жывых. Падчас вайны ў Беларусі загінула больш за 2 мільёны чалавек. За гады ж кіравання Лукашэнкі насельніцтва краіны скарацілася амаль на 1,5 мільёна чалавек. І гэта згодна ягонай статыстыкі. А некаторыя эксперты ўпэўненыя, што гэту лічбу можна смела памнажаць у 2 разы. І Лукашенко пра гэта ведае. Дык хто ж тады займаецца генацыдам беларускага народу? Прычым, зрабіў это Лукашенко без вайны. Калі не лічыць вайну супраць уласнага народу. Спадзяёмся, што гэты генацыд будзе належным чынам ацэнены. І для гэтага не прыйдзецца чакаць 8 дзесяткаў гадоў. У суботу, 18 траўня, беларусы Варшавы ўшанавалі герояў бітвы пад Монте-Касіна, якія цаной сваіх жыццяў адкрылі саюзнікам дарогу для вызвалення Рыма. Прадстаўнікі беларускай дыяспары ўсклалі кветкі да помнікаў гонар этой бітвы. 80 гадоў таму, 18 траўня 1944 года, бітва пад Монте-Касіна закончылася перамогай саюзнікаў. Рашучую ролю ў гэтай бітве сыграў польскі корпус пад камандаваннем генерала Уладзіслава Андерса, які ўступіў у бітву 11 траўня. У складзе гэтага корпуса ваявалі жыхары заходніх частак Беларусі і Украіны. Як у савецкія часы, так і ў сучаснай Беларусі пра эту бітву замоўчваюць. Сёння народ беларускі слаба памятае пра тую трагічную гісторыю, якая была ў 20 стагоддзі. Прапаганда здольна выкарыстоўвае, якім чынам перамагаліся злачынныя рэжымы ў 20 стагоддзі. Мы, прысутныя тут, сведчым аб тым, што нашыя продкі не маглі талераваць ніякіх таталітарных рэжымаў.
Умацаванні пад Монте-Касіна штурмаваліся саюзнымі войскамі 4 разы з 17 студзеня по 18 траўня. І толькі 19 траўня нямецкая абарона была прарваная. Войскі саюзнікаў пачалі наступленне на Рым, які занялі 4 чэрвеня 1944 года. Вялікую ролю ў гэтай перамозе адыграў корпус генерала Андерса, але і цана была высокай. Амаль 1000 жаўнераў загінула і больш за 4000 атрымалі раненні. Пасля вайны шмат хто з удзельнікаў той бітвы застаўся на захадзе. Але было і шмат тых, хто, паверыўшы сталінскай прапагандзе, вярнуўся ў Савецкі Саюз, дзе ў выніку гэтыя людзі патрапілі пад рэпрэсіі. Савецкая ўлада палічыла іх здраднікамі. У 1951 годзе пачалася дэпартацыя тых, хто прыехаў, вярнуўся ў Савецкі Саюз, на тэрыторыю БССР. Больш за 800 жаўнераў арміі Андерса, якія ўдзельнічалі у тым ліку ў бітве пра Монте-Касіна, з сем'ямі, агулам гэта было больш за 3800 чалавек, былі дэпартаваныя на ўсход Расіі. Таму мы павінны памятаць пра сваіх герояў, шанаваць іх памяць і рабіць вывады з урокаў гісторыі. У нядзелю ў Варшаве адбылася традыцыйная нядзельная акцыя беларусаў. Яна была прысвечаная беларускім палітвязням. У ёй прынялі ўдзел палітыкі, грамадскія актывісты, палітвязні, якія адбылі свой тэрмін, прадстаўнікі беларускай дыяспары Варшавы. На дадзены момант, згодна праваабарончай ініцыятывы «Вясна», у Беларусі палітвязнямі прызнаныя 1362 чалавекі. Гэта далёка не ўсе палітвязні. Праваабаронцы ацэньваюць кожную справу індывідуальна і не паспяваюць за рэпрэсіўным апаратам, а сваякі некаторых зняволеных баяцца апублічваць факты пераследу. Шмат хто крытыкуе крытэрый «Вясны» як занадта вузкія і неадпаведныя рэпрэсіям. Напрыклад, у палітвязні не залічваюць тых, хто адбывае хатнюю хімію. На акцыі быў выстаўлены сімвалічны плот, на якім былі змешчаныя партрэты палітвязняў. Мэта акцыі – звярнуць увагу польскага грамадства на сітуацыю ў Беларусі. Таму палітык Павел Латушка і актывістка Яна Шостак прамаўлялі на польскай мове. А Яна Шостак закончыла сваю прамову сваім знакамітым крыкам за Беларусь. Нагодай для правядзення акцыі стала смерць палітвязня Вітольда Ашурка ў шклоўскай турме, з моманту якой 21 траўня будзе ўжо 3 гады. Гэта была першая смерць палітвязня за кратамі, але, на жаль, далёка не апошняя. З нагоды гэта акцыя салідарнасці з палітвязнямі пройдуць у розных гарадах і краінах. 19 траўня ў Варшаве адбылася таксама вялікая палітычная канферэнцыя па выбарах у каардынацыйную раду з удзелам прадстаўнікоў выбарчых спісаў. Самі выбары пройдуць онлайн 25-27 траўня. Уся канферэнцыя была падзеленая на 3 блокі. Матывацыйны, загадзя падрыхтаванае пытанне да выбарчых спісаў і пытанне ад гледачоў. Канферэнцыя транслявалася ў жывым эфіры на Ютубе. І хоць у беларускай дыяспары за мяжой няма той вялікай палітычнай актыўнасці, што да ўдзелу ў гэтых выбарах, гэтую актыўнасць праявілі і праяўляюць лукашэнкаўскія ўлады. Значыць, гэтыя выбары не даюць ім спакойнага жыцця. Выступы прадстаўнікоў выбарчых спісаў былі розныя як па зместу, так і па эмацыйнасці. Адзін з кандыдатаў падчас выступу зламаў нават трыбуну. Гэта быў самы эмацыйны выступ на канферэнцыі. А як пройдуць гэтыя выбары і што зменіцца пасля іх, ужо хутка пабачым. На гэтым мы з вамі развітваемся. Дзякую ўсім за прагляды, лайкі і каментары. Усяго вам найлепшае. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, ці цікавыя вам падзеі, што адбываюцца па-за межамі Беларусі, у прыватнасці ў Варшаве. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце лайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!